Вас вітае служба інфармацыі тэлерадыёкампаніі «Гомель». У студыі працуе Андрэй Шыдлоўскі. Глядзіце ў гэтым выпуску. Выстава з эфектам прысутнасці. Цягнік перамогі прыбыў у Гомель. Гарады будучыні. У Гомелі дзяліліся досведам вядучыя архітэктары краіны. Чырвоны ўзровень. У рэгіёне прагназуецца спякота да плюс 38. А зараз аб гэтым і іншым больш падрабязна. Каля 2 мільярдаў расійскіх рублёў. Такі эканамічны вынік форуму рэгіёнаў Беларусі і Расіі для Гомельшчыны. Прадпрыемствы ў вобласці падпісалі з партнёрамі краіны-суседкі шэраг камерцыйных пагадненняў. Яны дазволяць значна ўмацаваць прамысловы і гандлёвы патэнцыял рэгіёна. Форум стал эффективной пляцоўкай не толькі для заключэння сделак, але і для паглыблення шматвекавых сувязей. Менавіта прамы дыялог паміж рэгіёнамі саюзнай дзяржавы дазваляе паспяхова процістаяць знешнім выклікам, развіваць эканоміку і захоўваць агульную гістарычную спадчыну. Эстафету наступнага форуму рэгіёнаў Беларусі і Расіі ў 2028 годзе прыме Смаленская вобласць. У дзень работніка прокуратуры маладыя супрацоўнікі ведомства прынялі прысягу. Урачыстасці адбыліся ў ваенна-гістарычным комплексе «Партызанская крынічка». У эпоху, калі гістарычная праўда патрабуе абароны, месца правядзення прысягі абрана не выпадкова. Гэта даніна павагі подзвігу продкаў і падмурак для тых, хто сёння стаіць на варце закона. Ва ўрачыстай абстаноўцы шэрагі ведомства папоўнілі 4 маладыя спецыялісты. Дзяўчыны выбралі няпросты, але высакародны шлях служэння справядлівасці. Для іх гэта не проста кар'ерны старт, а свядомы выбор і прыняцце адказнасці за лёсы людзей. 2026 год является годом белорусской женщины. Сегодня 4 молодых сотрудника принимают присягу. Хочется пожелать им, чтобы они своим достойным и профессиональным трудом подтвердили правильность выбранной профессии. Верность долгу, служение государству, служение нашей стране, белорусскому народу, честность и неподкупность всегда были отличительными чертами всех сотрудников органов прокуратуры. Пераемнасць пакаленняў застаецца важнай традыцыяй органаў прокуратуры. Павіншаваць маладых спецыялістаў прыехалі вопытныя калегі. Сваім пажаданнем з новым папаўненнем падзяліўся заслужаны ветэран ведомства Виктор Морозов. Я за 40 лет прокуратуры не одно поколение прокурорских работников принимал присягу, и сегодня эти ребята, они у меня за спиной даже, достойно несут прокурорское знамя. Я надеюсь, что и поколение 2020-х годов будет не хуже. Сегодня багаж знаний университеты дают очень хороший. Как правило, к нам идут лучшие, достойные. Кожнае слово прысягі, як высечанае на камені ісціна. Для дзяўчат гэты дзень стаў днём усведамлення свайго высокага прызначэння. Хваляванне змянілася цвёрдай упэўненасцю, яны гатовыя абараняць закон. Сегодня я поставила не просто подпись, а дала торжественную клятву перед старшими коллегами. Принимая присягу, я пообещала, что буду защищать права и законные интересы граждан. Сегодня прокуратура является важнейшей опорой государства в деле укрепления авторитета и силы закона. Став прокурорским работником, я понимаю, что со стороны руководства мне оказано большое доверие. Святочнае мерапрыемства завяршылася урачыстай цырымоніі. Лепшыя супрацоўнікі атрымалі заслужаныя дзяржаўныя ўзнагароды і ганаровыя граматы. Цягнік перамогі прыбыў у Гомель. Унікальны перасовачны музей будзе курсіраваць па беларускай чыгунцы па 5 ліпеня і наведае ўсе абласныя цэнтры. Экспазіцыя – гэта інтэрактыўная вандроўка ў мінулае, прысвечаная подзвігу савецкага народа ў гады Вялікай айчыннай вайны. Дакрануцца да гісторыі і ушанаваць памяць герояў удалося і нашым карэспандэнтам. Звонку звычайныя вагоны на рэйках, але ўнутры сапраўдная машына часу. Цягнік перамогі – гэта выстава з эфектам абсалютна поўнай прысутнасці, дзе за кожным акном асобная старонка нашай гісторыі даўжынёй у 1000 чалавечых лёсаў. Імгненне мірнага жыцця, раптоўны пачатак вайны, запал баёў і нарэшце доўгачаканая перамога. 10 вагонаў, 10 раздзелаў гісторыі. Дзякуючы мультымедыйным тэхналогіям і рэалістычным дэкарацыям наведвальнікі могуць максімальна дакладна адчуць атмасферу тых гадоў.
Дакрануцца да гісторыі дапамагае аўдыягід. Аповяд вядзецца ад імя машыніста Лідзі. Дзяўчына расказвае аб тым, як вайна змяніла жыццё яе пасажыраў. Дарэчы, у гераіні ёсць рэальны прататып – машыніст гомельскага дэпо Алена Чухнюк. Елена Чухнюк – это, будем говорить, прародительница нашего локомотивного депо. Она еще в детстве пошла работать на железную дорогу, прошла путь от помощника машиниста, дошла до машиниста. Затем застала ее война. Она в войну пошла, водила поезда в блокированный Ленинград, за что в 1944 году получила звание Героя социалистического труда. А я уже третий раз в этом поезде. Третий раз. Очень понравилось мне. Экскурсия хорошая, и сопровождение. Я получил максимум удовольствия. З голасам Лідзі у навушніках шлях ад Сталінграда да Берліна прайшла гамяльчанка Алеся Хрушчова. Мы сустрэлі дзяўчыну ў адным з апошніх вагонаў, дзе яна уважліва вывучала экспазіцыю пра ваенныя злачынствы і трыбуналы. Яна ўпэўнена, гісторыя тых, хто падарыў нам мірнае неба, павінна цікавіць кожнага. Очень страшно. Я даже не представляю, как люди морально выносили это все. Все люди огромные, молодцы, которые вынесли вот это все. Ну, это просто даже представить невозможно, как можно в войну было настолько быть сильным духом. Мурашки есть? Да, очень. Праект рэалізаваны беларускай чыгункай сумесна з расійскімі калегамі. За гады існавання экспазіцыю наведала больш за 140 тысяч нашых землякоў. Тыя, хто не паспеў зарэзерваваць квіток, могуць здзейсніць віртуальны тур па музеі на сайце праекта. Алеся Федарцова, Владзіслаў Казлоў, тэлерадыёкампанія «Гомель». Двары без машин, разумныя зялёныя зоны і дамы, у якіх хочацца жыць. У Гомелі сустрэліся вядучыя архітэктары краіны, каб падзяліцца лепшымі кейсамі. На семінары «Эфектыўнае асяроддзе» спецыялісты абмеркавалі будучыню інфраструктуры абласнога цэнтра. Падрабязнасці ў матэрыяле нашых карэспандэнтаў. Андрей Каравянскі у архітэктуры больш за 30 гадоў. Ён уважліва сочыць за сусветнымі трендамі, а натхненне для працы шукае ў зносінах з уласнымі дзецьмі. На семінар эксперт прыехаў, каб падзяліцца тэндэнцыямі ландшафтнага дызайну. Яго кампанія мае паспяховы вопыт стварэння гульнявых комплексаў у Дзяржынску і Жодзіне. Галоўная задача праектаў – адцягнуць дзяцей ад гаджетаў. Им надо делать зоны, где они могут побегать, попрыгать, пройти, там, держась за те или иные веревки по тем или иным движениям тела. И во время этого движения он получает то же самое, как скрытый тренажер, те же самые отжимания. Реализовано в Дзержинске. У нас несколько объектов, включая самый такой основной. Это игровой сквер для подростков. Он называется «Крутогорье». Жылыя кварталы ў выглядзе мазаікі, вытоку ракі ці горада па-за часам. Эксперты прадставілі канцэпцыю развіцця адкрытых грамадскіх прастор, плошчаў, сквераў, бульвараў і набярэжных. Аб'ядноўвае іх метад эфектыўнага асяроддзя. Ён спалучае эстэтыку мастацтва з функцыянальнасцю. Метод проектирования «Эффективная среда» – это метод, который включает в одно пространство архитектуру, которая находится в балансе с ландшафтной архитектурой. Кульминацией этого пространства является объект искусства. И обязательным условием, это как четвертый важнейший компонент, это сегодня современное правильное освещение этих пространств. Вместе с жилой средой мы развиваем общественное пространство в этой жилой среде, считая, что именно они являются вот этим катализатором комфорта. Удзельнікам прадставілі праекты пераможцаў міжнароднага конкурсу на распрацоўку жылога квартала ў Брэсце. У Гомелі гатовыя пераймаць і прыняць у сябе вопыт суседзяў. Гэта не толькі павысіць комфорт гараджан, але і прыцягне турыстаў. На основании этих новых знаний мы изучим территорию. У нас имеются ряд проблемных территорий, которые уже давным-давно требуют более качественного подхода к жилой застройке. В центре города очень много частного сектора, который фактически уже не используется под жилье. Есть, скажем так, некоторые проблемные узлы города, которые, развязав, мы откроем для наших жителей, в первую очередь, и для гостей по-новому. Спецыялісты разгледзелі метады пераадолення візуальнага шуму і укаранення адзінага дызайн-кода Гомеля. З трендамі будаўніцтва азнаёміліся і будущие архитекторы. Я с детства мечтала поступить на архитектора. Как-то в 5 классе я играла в компьютерную игру, мне очень понравилось там обустраивать. Я у мамы спросила, что за профессия, она мне сказала архитектор, и с тех пор я горю этим. Мне бы очень хотелось узнать больше у архитекторов, которые делали данные проекты, мне не очень понравились, я бы хотела у них набраться больше опыта. Сучаснаму грамадству
патрэбная новая якасць жыцця. Эфектыўнае асяроддзе дэманструе, якімі нашы гарады будуць заўтра. Конкурс на распрацоўку такіх інавацыйных кварталаў Беларускі саюз архітэктараў праводзіць штогод. І ў Гомелі ўжо вызначаюць пляцоўкі, над якімі будуць працаваць удзельнікі наступнага форуму. Алеся Федарцова, Ольга Коновалова, Ігор Марышенко, тэлерадыёкампанія «Гомель». Прыгожая дата як сімвал бясконцага шчасця. Сёння ў Гомелі сапраўдны вясельны бум. У ЗАГСах кожныя паўгадзіны рэгістравалі новыя сем'і. Усяго больш як 80 пар пажадалі звязаць свой лёс менавіта ў люстраную дату 26 чэрвеня 2026 года. Гэта унушальная лічба для звычайнага будняга дня. Работнікі ЗАГСа працавалі ў узмоцненым рэжыме. Маладыя Анастасія і Даніил Шумеевы прызнаюцца, на магію лічбаў стаўку не рабілі. Дата была важна, потому что мы изначально начали отношения 26 числа. В честь этого мы выбрали 26 и уже красиво сложили 26.06.2026. Свадебный бум начинается с первой субботы июня и заканчивается последней субботы августа. Дата очень красивая. Конечно, молодожены заранее готовились к этой дате. Бронировали, у нас уже дата, это была открыта была бронь с октября месяца 25 года. Поэтому уже ближе, наверное, к середине марта, апреля уже практически все было расписано. Популярными у закаханых сёлета были таксама даты 6 и 16 чэрвеня. Романтика, камандны дух і праверка на трываласць. На Гомельшчыне ў межах рэспубліканскага марафону моладзі і студэнцтва стартаваў турыстычны злёт «Турдрайв 2026». У маляўнічай бухце Капітанаў разгарнулі палатачны гарадок рэкордныя 20 каманд. Удзельнікі – прадстаўнікі сярэдніх спецыяльных навучальных устаноў Гомеля. Праграма двухдзённых спаборніцтваў нагадвае спартыўна-мастацкі квест. Галоўнае і самае складанае выпрабаванне – поўны лічбавы дэтокс на свежым паветры і выхад са звыклай зоны камфорту. Ад удзельнікаў патрабуецца гатоўнасць працаваць на агульны камандны вынік і змагацца за кубак. Программа турслета включает 2 дня. Это и спортивные состязания, такие как волейбол, перетягивание каната, метание валенка, так и творческие конкурсы. Это визитки колледжей. Также все ребята готовят свои лагеря и будут их представлять. Основная цель нашего турслета – это вывести ребят из зоны комфорта, чтобы они побыли на природе, в команде, а не в своих телефонах. Атмосфера мне очень нравится. Тут невероятные эмоции мы получаем. Также это тот самый безопасный отдых, за который не боятся родители. И, в принципе, сама организация, само мероприятие – это то, что должно быть. Праграма злёту не толькі забаўляльная. Пытанні, якія цікавяць сучаснае пакаленне, абмяркоўвалі на дыялогавай пляцоўцы з моладдзю на роўных. Рокат матораў, бляск амуніцыі і новы фармат дыялогу аб бяспецы. У Гомелі прайшло маштабнае прафілактычнае свята «Двіж па правілах». Упраўленне ўнутраных спраў разам з камісіяй па справах непаўналетніх і грамадскімі аб'яднаннямі вырашылі разбурыць стэрэатыпы і сумясціць карысны лікбез з мегадрайвам. Што з гэтага атрымалася, ведаюць нашы карэспандэнты. Пляцоўка на вуліцы Лангі літаральна пульсуе энергіяй. Замест звыклага гарадскога потоку тут унушальных памераў спецтэхніка. Галоўная інтрыга дня – фінал маладзёжнага чэлленджу «Двіж па правілах». На працягу некалькіх дзён гомельскія хлопцы і дзяўчаты здымалі крэатыўны кантэнт, які заклікае да здаровага ладу жыцця, спорту і адмовы ад школьных звычак. На галоўнай сцэне пераможцаў ушаноўвалі эксклюзіўнымі падарункамі ад управлення ўнутраных спраў. Для каманды са Светлагорска гэтая перамога – вынік двухгадовай працы. И, конечно же, в проектах и конкурсах мы участвуем уже не в первый год. 2 года назад мы уже победили в похожем конкурсе, правда, мы победили в номинации. И через 2 года, 2026 год, нам принес 1-е место в этом замечательном конкурсе. И наша задача была показать зрителям, несовершеннолетним зрителям, то, что все-таки лучше следовать правилам здорового движа. Первый раз попали на такое мероприятие, случайно. Очень все нравится, везде побыли, все поулыбались, пофотографировались, все отлично. В сваёй лакацыі разгарнулі ДАІ, МНС і Асвод, ператварыўшы сур'ёзную службу ў захапляльны інтэрактыў. Госці свята прымерылі баявую экіпіроўку выратавальнікаў, агледзелі сучаснае ўзбраенне праваахоўнікаў і ўразіліся выступленнем службовых сабак. Але за яркай абгорткай шоу хаваецца найважнейшая місія – наглядна навучыць моладзь бяспецы. На спецыяльных пляцоўках эксперты даходліва тлумачылі, як не стаць ахвярай кіберашуканцаў і абараніць сябе ад уплыву наркабізнесу.
В первую очередь это профилактика наркомании. Это вовлечение нашу молодежь в здоровый образ жизни. Целью, в том числе профилактики наркомании, привлекаем различные силовые ведомства, которые в том числе показывают, на что способны сегодня силовые структуры. Это все интересно, это все движ по правилам, и это здоровый тот образ жизни, который сегодня в том числе продвигается в республике в целом. Пасля інтэлектуальнага штурму час для адпачынку. Госці свята падсілкаваліся гарачай салдацкай кашай. На пляцоўцы Чырвонага крыжа кожны жадаючы мог прайсці экспрэс-тэст і навучыцца асновам першай медыцынскай дапамогі. Такие проекты очень важны и для гомельчан, и в первую очередь, конечно же, для молодежи, потому что в одном месте здесь представлено много интересных и важных локаций. Да? И ГАИ представляет, и МВД представляет свои, и МЧС, и Красный Крест. То есть все субъекты профилактики в одном месте рассказывают в интерактивной форме, во-первых, о своей работе и о том, как правильно себя вести. Движ па правілах наглядна даказаў, бяспека і здаровы лад жыцця сёння сталі самым папулярным і модным маладзёжным трендам. Гэтыя сустрэчы пад адкрытым небам не проста прыгожае інтэрактыўнае шоу, а шчыры, даверлівы дыялог паміж праваахоўнікамі і падрастаючым пакаленнем. Крысціна Іванушкіна, Тацяна Піменёнкова, Валерый Гапанько, тэлерадыёкампанія «Гомель». На выходных будзе горача. Синоптики прогнозуют в регионе температуру вышэйшую за 30 градусов. Дзённы максимум у нядзелю 36, а у понедельник и усе 38. Объявлены чырвоны узровень небяспеки. Специалисты профильных ведомстваў узмацнили контроль у природных экосистемах. Спякота небяспечна и для здоровья людей. У першую чаргу у группе рызыкі пациенты с сардэчна-сосудистыми захворваннями, за лишней массой тела, а таксама пожилые люди и дети. Специалисты рекомендуют у перыяд аномальной спякоты пазбягаць знаходжання на солнце. Выратавальнікі АСВОТ и МНС сочаць за обстановкой на тэрыторыях пляжаў и зон адпачынку. Гэта і іншыя навіны вы можете знайсці ў нашым тэлеграм-канале, а таксама на сайце ў інтэрнэце па адрасе tvr.gomel.by. На гэтым выпуск завершаны. У студыі для вас працаваў Андрэй Шыдлоўскі. Усяго добрага і да сустрэчы ў эфіры. Эфир телеканала «Беларусь-4» продолжает де-факто. В студии Ирина Гладченко. Здравствуйте. Завершено следствие по делу о мошенничестве в сфере оптовой торговли продуктами питания, совершенного жительницей Гомеля. Женщина, руководившая несколькими компаниями, заключала договоры с отсрочкой платежа и частично оплачивала товар, который затем продавала по заниженным ценам, не планируя полностью рассчитываться с поставщиками. Для сокрытия долгов она создавала новые фирмы с номинальными директорами, ликвидируя убыточные компании. За 3 года ей удалось завладеть имуществом на сумму более 2,5 миллионов рублей. К обвиняемой применена мера пресечения в виде личного поручительства. Стоит отметить, ранее она уже привлекалась к ответственности за мошенничество и административные нарушения. В Реческом районе произошло ДТП с участием велосипедистов. Водитель автомобиля «Рено» двигался по автодороге граница России Гомель-Кобрин. На 142-м километре наехал на женщину и мужчину, которые на двухколесных транспортах пересекали дорогу справа налево по ходу движения автомобиля. С телесными повреждениями пострадавшие госпитализированы в реанимацию. В городском поселке Брагин огонь охватил одно из зданий. Пожар зарегистрирован по улице Кравченко. В результате в помещении котельной повреждено имущество. Рассматриваемая версия причины пожара – нарушение правил эксплуатации электросетей и электрооборудования. Пожар ликвидирован самозатуханием. Уважаемые зрители, помните о соблюдении правил пожарной безопасности. Не перегружайте электросеть и не оставляйте включенные электроприборы без присмотра. В случае пожара звоните по телефонам 101 или 112. Между тем, в Гомельском районе горела хозяйственная постройка. Пожар произошел в деревне Головинцы. В результате повреждены кровля и имущество в строении. Вероятная причина произошедшего – неосторожное обращение с огнем. На этом выпуск завершен. Оставайтесь с нами и берегите себя. Я Ирина Гладченко. Благодарю за внимание. В субботу, 27 июня, футбольная команда «Гомель-2» в домашнем матче сыграет с Осиповичами. Матч 13-го тура первой лиги пройдет на искусственном поле стадиона «Локомотив». Начало запланировано на 17:00. По итогам 10 туров подопечные Андрея Юсипца занимают 16 место в турнирной таблице, имея в своем активе 10 очков, а соперники на последней позиции с 4 набранными баллами.
В Бресте стартовал розыгрыш Кубка Беларуси по хоккею на траве среди мужских команд. Участие в соревнованиях принимают 4 команды. Призеры национального первенства Минск и Гомель, сборная Санкт-Петербурга и хозяин площадки Брестский строитель. В первом матче домашнего турнира действующие чемпионы Беларуси разгромили петербуржцев со счетом 10-1, а минчане были сильнее гомельчан 8-5. Завершились финальные поединки первенства Республики Беларусь по боксу среди юниорок Ю-17. Спортсменки Гомельской области привезли домой 2 золотых, 3 серебряных и 2 бронзовых медали. Наградами отметились Милана Белянкина, Марианна Пихтерова, Виктория Науменко, Ксения Кузьминок, а также Анастасия Цыганкова, Александра Хмелевская и Надежда Николаева. Еще одна заслуженная награда для Гомельской области. Сборная команда по волейболу среди девушек заняла 3-е место на спартакиаде школьников Республики Беларусь 2026 года.